Евангелле паводле Марка. У Кафарнауме Езус у шабат увайшоў у сінагогу і навучаў. І здзіўляліся вучэнню ягонаму, бо ён вучыў іх як той, хто мае ўладу, а не як кніжнікі. Быў тады ў сінагозе чалавек, апанаваны нячыстым духам, які закрычаў: «Што табе да нас, Езус Назаранін? Ты прыйшоў загубіць нас? Я ведаю цябе, хто ты, святы Божы». Але Езус забараніў яму, кажучы: «Змоўкні і выйдзі з яго». Тады нячысты дух, скалануўшы яго і закрычаўшы моцным голасам, выйшаў з яго. І спужаліся ўсе так, што пыталіся адзін у аднаго, кажучы: «Што гэта? Новае вучэнне з моцаю? Ён загадвае нават нячыстым духам, і яны слухаюцца яго». І хутка разышлася пра яго чутка па ўсёй ваколіцы Галілеі.